Што вы тут робіце сёння? У вас сёння няма прыёму, толькі ў наступны панядзелак. Я не прыходзіла на прыём, я прыйшла сюды сёння толькі каб убачыць вас. Дзякуй, але я ўжо занятая. Я ведаю, я таксама. Ну і што? Тады я пытаюся, чаму вы сёння ў чорным у гэтую праклятую спёку? Вы яшчэ не ўдава, я яшчэ не памерла. Я памру ад смеху, я сёння ў чорным, таму што мне падабаецца чорны колер. Я таксама, вось чаму мы любім адно аднаго. Мы не любім адно аднаго. Вы можаце кахаць, я не магу. Я не ведаю, што лепш, смяяцца ці плакаць. Я думаю, што добра рабіць і тое, і другое, смяяцца і плакаць адначасова. Жыццё сапраўды няўдзячнае. І як жа гэта? Я кажу, я таксама прайшоў праз такую сітуацыю. Перажыць пра што? Гэта тваё моцнае каханне. Але мяне не кахалі ў адказ, як цябе. Каханне бывае дзе заўгодна, і яно не прасіць дазволу ўвайсці. Куды ўвайсці? У маё сэрца. Божа мой, таму што кожны мужчына, калі закахаецца, становіцца ідыётам. Я не ведаю, можа, каханне ідыёт. Я маю на ўвазе дурань. І што здарылася, мая любоў? Я таксама праз гэта прайшоў. перажыць пра што? Гэта моцнае каханне, зразумела. Думаю, лепш за ўсё забыць яе. Я таксама так думаю. Я пачуў, што з гэтага куста не вылез ніводны сабака. Сапраўды не вылез ніводны сабака, ніякая жывёла. Нават пярэварацень можа выйсці, толькі паглядзі на сябе. Што я бачу? Паглядзі, ці зможаш ты ўбачыць? Ты яшчэ пра гэта не падумаў. А што я падумаў? Што ты падобны на пярэваратня? Нарэшце хтосьці адважыўся сказаць мне праўду ў твар. Я даю перавагу шчырасці, а не хлусні. Я таксама падумаўшы пра гэта, я думаю, мне пара сыходзіць. Добра, нач, спадзяюся, ты знойдзеш жанчыну сваёй мары. Ну, не магу абяцаць, але паспрабую, нават калі гэта будзе пярэварацень, як я. Упэўнены, што ты знойдзеш самку пярэваратня і будзеш з ёй шчаслівы. Дзякуй за параду, паспрабую, можа. Я знайду самку пярэваратня, і ў нас будзе шмат маленькіх пярэваратняў. Ты меў на ўвазе маленькія пярэваратні, ці пярэваратні, дзіцяці, гэта правільна? Правільна, ты трапіў у кропку. Ну, я іду, а пакуль я буду практыкавацца ў гэтым новым слове, я яшчэ не ведаю. Пярэварацень, дзіця. З найлепшымі пажаданнямі, мая любоў! Як цудоўна ты назвала мяне маёй любоўю. Не блытаецца дабрыню з любоўю. Цяпер я сапраўды звар'яцэла, добра, нач, моя любоў. Са публіка тэатра выбухае аглушальным смехам. Што вы тут робіце сёння? У вас сёння няма прыёму, толькі ў наступны панядзелак. Я не прыходзіла на прыём, я прыйшла сюды сёння толькі каб убачыць вас. Дзякуй, але я ўжо занятая. Я ведаю, я таксама. Ну і што? Тады я пытаюся, чаму вы сёння ў чорным у гэтую праклятую спёку? Вы яшчэ не ўдава, я яшчэ не памерла. Я памру ад смеху, я сёння ў чорным, таму што мне падабаецца чорны колер. Я таксама, вось чаму мы любім адно аднаго. Вы можаце кахаць. А не магу. Я не ведаю, што лепш. Смяяцца ці плакаць. Я думаю, што добра робіць і тое. І другое, смяяцца і плакаць адначасова. Жыццё сапраўды няўдзячнае. Як жа гэта? Я кажу, я таксама прайшоў праз такую сітуацыю. Перажыць пра што? Гэта моцнае каханне. Але мяне не кахалі ў адказ, як цябе. Каханне бывае дзе заўгодна, і яно не прасіць дазволу ўвайсці. Куды ўвайсці? У маё сэрца. Боже мой, таму што кожны мужчына, калі закахаецца, становіцца ідыётам. Я не ведаю, можа, каханне ідыёт, я маю на ўвазе дурань. І што здарылася, моя любоў, я таксама праз гэта прайшоў. Перажыць пра што? Гэта моцнае каханне. Зразумела, думаю, лепш за ўсё забыць яе.
Я так сама так думаю, меж за ўсё забыць яе. Я так сама вась, чаму мы любім адно аднаго. Мы не любім адна аднаго. Вы можаце кахаць, я не магу. Я не ведаю, што лепш смяяцца ці плакаць. Я думаю, што добра рабіць і тое, І другое смяяцца і плакаць адначасова. жыццё сапраўды няўдзячнае. І як жа гэта, я кажу, я так сама прайшоў праз такую сітуацыю. Перажыць пра што? Гэта твоё моцнае каханне. Але мяне не кахалі ў адказ, як цябе. Каханне бывае дзе заўгодна, і яно не прасіць дазволу ўвайсці. Куды? Увайсці. У маё сэрца. Боже мой, там, што кожны мужчына, калі закахаецца, становіцца ідыётам. Я не ведаю, можа, каханне. Я маню прасіць, працвол увайсці. Куды ўвайсці? Маё сэрца. Боже мой,